Тема адпачынку на водаёмах будзе надзвычайна актуальнай і на выхадныя дні. Сіноптыкі прагназуюць спякотнае надвор'е ў суботу і нядзелю. 12 жніўня прагназуюцца воблачнае з праясненнямі надвор'я, без ападкаў. У дзень тэмпература паветра будзе вагацца ў межах 28-33 градусаў. У нядзелю такі павышаны тэмпературны фон захаваецца. Слупок тэрмометра зноў перасягне адзнаку ў плюс 30 градусаў. Аднак у першай палове дня магчымы кароткачасовыя ападкі, навальніцы. У панядзелак таксама месцамі невялікія дажджы, крыху ўзмацніцца вецер да 14 метраў за секунду, і тэмпература стане больш камфортнай. Чакаецца плюс 21-26. Тым жа, хто плануе правесці бліжэйшыя дні на пляжах, не лішнім нагадаць. Па інфармацыі санітарных службаў Магілёўшчыны, пасля маніторынгу якасці вады, які праводзіцца штотыдзень, зараз забаронена купанне на вадаёмах 9 пляжаў вобласці. Гэта 4 пляжы ў Касцюковічах, 1 у Шклове на Дняпры, а таксама на Вільчыцкім, Палыкавіцкім, Грыбянёўскім пляжах. З чацвярга купанне забаронена ў Магілёве на Дняпры ў межах гарадскога пляжу. Да гэтага часу санітарныя службы забаранялі там купацца толькі дзецям.